Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. У каталіцкім касцёле распачаўся Вялікі пост. Каб мы былі добра падрыхтаваныя да святаў Вялікадня, касцёл, як добры педагог, настаўнік чалавека, уключыў шмат звычаяў, якія маюць асаблівы характар. Сёння наша праграма будзе вялікапостным пасланнем да кожнага з вас. Сёлета Вялікі пост распачаўся 13 лютага. Па традыцыі адбываецца гэта ў сераду, якую называюць папяльцовай. У гэты дзень гучаць словы: «Памятай, што з праху ты і ў прах вернешся». Гэта нішто іншае, як рэха слоў, якія Адам пачуў ад Бога пасля таго, як зграшыў у райскім садзе, і праз гэта парушыў сяброўскія адносіны са стварыцелем. Ужо ў другім стагоддзі ў Галі існаваў звычай пасціцца. На пачатку ў гонар 40-дзённага посту Пана Езуса Хрыста ў пустыні быў наказаны 40-гадзінны пост, які адбываўся ў Вялікую пятніцу і Вялікую суботу. У трэцім стагоддзі пост працягваўся ўжо цэлы тыдзень. Нарэшце, на пачатку 4-га стагоддзя быў уведзены 40-дзённы. Упершыню узгадвае пра гэта святы Атаназій Александрыйскі у пастырскім пасланні з нагоды Вялікадня 334 года. На ўсходзе тады пост доўжыўся на працягу 8 тыдняў. Гэта было звязана з тым, што субота і нядзеля не лічыліся часам посту. У 6 стагоддзі ў Рыме пост распачынаўся за 6 тыдняў да Вялікадня. Тым не менш, пост на самой справе складаў 36 дзён, бо не лічылі нядзелю, у якую не пасцілі. У выніку, у 7 стагоддзі, пачынаючы ад папы Рыгора I Вялікага, былі дададзены некалькі дзён, і пачатак Вялікага посту стаў прыпадаць на папяльцовую сераду. 13 лютага біскуп гродзенскі Александр Кашкевіч у прысутнасці вернікаў і навучэнцаў вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні цэлебраваў святую імшу на распачацці Вялікага посту. Падчас літургіі ў катэдральнай базыліцы іерарх здзейсніў абрад пасыпання галоў попелам. Гэта выраз пакоры вернікаў, чалавечай слабасці і прызнання грахоў, якія часта аддаляюць нас ад Бога. Пасыпанне попелам у папяльцовую сераду – адна з даўніх традыцый хрысціянства. У першыя стагоддзі хрысціянства гэты знак выкарыстоўваўся ў якасці бачнага пачатку пакаяння пасля публічнай споведзі перад адпушчэннем грахоў. У 8-10 стагоддзях у касцёле распаўсюдзілася практыка індывідуальнай споведзі, і гэты ўчынак, як знак хуткаплыннага чалавечага існавання, смутку, шкадавання, неабходнасці перамянення і ачышчэння перад Вялікаднем, пачалі ахвотна прымаць усе вернікі, якія ўдзельнічалі ў літургіі пачатку Вялікага посту. Папялец у адпаведнасці з канонамі Кодэкса кананічнага права абавязвае ўстрыманне ад ужывання ў ежу мясных страў, а таксама заклікае да пазбягання гучных забаў. Як адзначыў у гамілі біскуп Александр Кашкевіч, можа здавацца, што ўсе чалавечыя імкненні і пошукі бессэнсоўныя. Аднак чалавек, нягледзячы на тое, што з'яўляецца пылам, мае ў сабе вялікую, незнішчальную каштоўнасць, бо быў створаны на вобраз і падабенства Божае. Вялікі пост, па словах біскупа, павінен паказаць, што Пан Бог чакае ад нас прыняцця дару адкуплення праз асабісты ўдзел у паглыбленні веры, адважнае здзяйсненне працы над сабой, адмаўленне ад грахоў і імкненне да жыцця паводле Божых загадаў. Першы крок на шляху навяртання – прызнанне перад Богам сваёй грахоўнасці, што патрабуе вялікай пакоры і глыбокай веры. У час Вялікага посту ў касцёлах адбываюцца набажэнствы на ўшанаванне мукі Езуса Хрыста. У парафіях праходзяць рэкалекцыі. Гэта некалькі асаблівых дзён, прысвечаных Богу, малітве, разважаннем над верай, жыццём і адносінамі паміж людзьмі. Важна памятаць, што пост – гэта не толькі малітва, але таксама міласціна і добрыя карысныя ўчынкі.
Дзеці на занятках рэлігіі таксама разважаюць, што для іх значыць гэты перыяд і як больш годна яго перажыць. Великий пост – это время, когда мы задумываемся над своей жизнью, чтобы изменить ее. Для мяне Великий пост – это калі мы адмаўляемся ад тых рэчаў, якія даводзяць нас ад Езуса. Я сделала для себя такие постановления. Раньше ела много сладостей, теперь я постаралась их не есть. И очень любил играть в мобильный телефон, сейчас не играю. Я выучыў усе малітву, каб падрыхтавацца да гэтага посту. Для мяне гэта час разважання над мукамі Езуса Христа. На Великий пост я сделал постановление, отказался от компьютера, выучил все молитвы и отказался от сладкого. Великий пост – гэта калі Пан Езус несе на сябе крыж. Гэта самае галоўнае ў нашым жыцці. Крыжовы шлях і Галгофа. У раннім сярэднявеччы у Іерусаліме спрабавалі адкрыць крыжовы шлях Хрыста. Звычай пабожных перажыванняў яго пакутаў увайшоў у традыцыю касцёла ў 12-13 стагоддзях. Гэта адбылося дзякуючы духоўнасці айцоў францішканаў і дамініканаў, а таксама цыстэрыянскім містыкам. Былі пабудаваны капліцы у памяць стацый пакутаў Езуса. Такім жа спосабам ствараліся кальварыі, месцы разважанняў крыжовага шляху Хрыста. Бачым на прыкладзе нашых касцёлаў, родзінскіх касцёлаў і нашай дыяцэзы родзінскай, што вельмі шмат людзей бярэ ўдзел у крыжовым шляху. Перш за ўсё, гэта вельмі важна для людзей набажэнства Великага посту, і сёння сабе цяжка уявіць Великі пост без гэтага набажэнства. Калі людзі збіраюцца на разважанне цярпення Хрыста, яго смерці, бо гэта, напэўна, такая духоўная патрэба чалавека, каб больш умець злучацца з Хрыстом не толькі тады, калі радасныя моманты перажываем, нейкія моманты ўздыму, але тады, калі вельмі цяжка ў жыцці. І праз удзел у крыжовым шляху чалавек навучаецца перажываць свае клопаты, цярпенні, разныя досведы з верай. Як гэта рабіў Христос, і даў нам такі прыклад гэтага жыцця, сапраўднага на зямлі, і дарослыя людзі, і таксама моладзь і дзеці бяруць удзел у крыжовым шляху. У нашых касцёлах гэта можам бачыць, і самыя падрыхтоўваюць разважанні, самыя спяваюць песні жалобныя. Нават на розных мовах, напрыклад, ёсць імшы, ёсць правіцца набажэнства крыжовага шляху па-ангельску для студэнтаў іншаземцаў у горадзе Гродна. Таксама ёсць спецыяльныя другія крыжовыя шляхі крыжовыя для тых, якія бяруцца ўдзел у катэхезах для дзяцей, для моладзі. Моладзь, якая працуе, старэйшаму яна збіраецца пазней ужо, каб таксама сумесна разам перажываць гэтае набажэнства. Людзі, якія не маюць часу, таксама працуюць, пазней збіраюцца. Нават ведаю такія моманты і ведаю пра тое, што нават дома сем'і маладыя разважаюцца ў кожную пятніцу Великага посту крыжовы шлях Христа. Сумесна разам моляцца. Гэта ім памагае больш глыбей перажываць іхнюю веру ў жыцці і больш быць злучанымі з Христом і ў радасцях, і ў розных цярпеннях. Песні жальбы – набажэнства, створанае на падабенства святарскай малітвы, брэвіярыя. Песні жальбы ўзніклі ў Польшы на пачатку 18 стагоддзя. У 1707 годзе першы раз іх праспявалі ў касцёле Святога Крыжа ў Варшаве. У хуткім часе гэтае набажэнства стала адным з найбольш папулярных набажэнстваў Вялікага посту і на нашай зямлі. Разважанне над пакутамі Хрыста ў песнях жальбы спрыяе духу пакаяння, а перадусім мае на мэце служыць нашаму навяртанню. Яно складаецца з 3 частак, элементамі якога з'яўляюцца натхненне і 3 малітвы. Кожная частка мае сваю ўласную мелодыю. З нагоды гэтага набажэнства часта прамаўляюцца спецыяльныя казанні, пасійныя пропаведзі, пра муку Пана.
песні жальбы, праз гэты спеў мы злучаемся, лучымся з цярпеннямі самога Хрыста, які ахвяраваў сябе за збаўлення ўсяго свету. І кожны крок, калі мы спяваем гэтыя песні жальбы, а песні жальбы заўсёды адбываецца ў нядзелю пасля святой імшы, асабліва пасля імшы за парафіян, выстаўляецца на свяцейшы сакрамент, і ўсе разам мы спяваем і лучымся з Христом, які за нас цярпеў. І гэтыя песні жальбы на нашае жыццё застаўляюць след, каб мы кожны дзень, кожную хвіліну свае думкі, свае чыны заўсёды адносілі б да Хрыста. Бо Христос сказаў: «Усё тое, што вы зробіце для другога чалавека, мне зробіце». А калі мы спяваем песні жальбы, мы задумаемся над тым, што Христос зрабіў для нас. А Ён нас называе сваімі вучнямі, кожную дзяўчыну, кожнага хлопца, кожную маму, кожнага тату, кожнага дзядулю і бабулю, каб яны лучыліся і разам з Христом перажывалі жыццё сваё, каб глядзелі бы на кожнага чалавека, як на Хрыста. Дзякаваць Богу, што ёсць гэтыя песні жальбы, якія гавораць, што сэрца сціскае за гэтых боляў, якія перанёс Христос, што Ён цярпеў, калі быў і на судзе, калі у Гефсіманскім саду быў, калі быў катаваны, бичаваны, калі стаяў перад Пілатам, а Ён гэта афераваў. Гэтае цярпенне за збаўленне ўсяго чалавецтва. Вельмі важна, каб кожны хрысціянін далучаўся бы кожную нядзельку у Вялікім посце, браў удзел у песнях жальбы, каб станавіцца лепшым, каб з Христом перамяняць гэты свет на лепшы. Рэкалекцыі і велікодная споведзь. Са старажытных часоў у папялец адбывалася споведзь, а ў Вялікі чацвер паяднанне праз прабачэнне з Богам і касцёлам усіх тых, хто прыступіў у папялец да споведзі. На працягу ўсяго посту адбывалася таксама катэхізацыя для тых, хто рыхтаваўся атрымаць сакрамент хросту, прыступіць да святой камуніі і канфірмацыі. Сёння існуе звычай парафіяльных рэкалекцый, злучаных са спецыяльнай асобнай навукай да кожнага з вернікаў – мужчын, жанчын, дзяцей і моладзі. Напэўна, велікапосныя рэкалекцыі, якія перажывае кожны католік, хрысціянін падчас Вялікага посту, з'яўляюцца вельмі важнымі ў падрыхтоўцы да святаў, да велікодных святаў. Таму таксама і ў семінарыі у нас на пачатку Вялікага посту праходзяць такія рэкалекцыі. Гэта дні, это 3 дні, падчас якіх мы, клерыкі, застанаўляемся над сваім пакліканнем, над сваім жыццём, хрысціянскім жыццём. Парафіяльныя рэкалекцыі гэта таксама займаюць вельмі важнае месца ў жыцці парафіі, а таксама ў жыцці кожнага чалавека. Падчас, наколькі я ведаю, падчас рэкалекцый парафіяльных людзі вельмі ахвотна прыходзяць на імшы, на гэтай канферэнцыі, которые праводзяць рэкалекцыяністы. Гэта таксама дні, у якіх яны могуць пайсці да споведзі. Вельмі, напрыклад, у маёй парафіі памятаю з дзяцінства, што падчас кожных рэкалекцый вельмі шмат людзей удзельнічае, вельмі ахвотна слухаюць канферэнцыі, ходзяць да споведзі, удзельнічаюць у набажэнствах, песнях жальбаў, таксама ў крыжовых шляхах. Неабходнасць у гэты час прыступіць да сакраменту споведзі – гэта патрабаванне касцёла, адным з прыказанняў якога ёсць, прынамсі раз у год прыступаць да сакраменту пакаяння. Такая споведзь з'яўляецца неабходнай умовай, каб годна з чыстым сэрцам святкаваць Вялікдзень у прымірэнні з Богам, з сабой і бліжнім. Як перажываюць вернікі іншых краін Вялікі пост?
Відавочна, што кожная з іх мае свае адметныя традыцыі. Некаторыя адрозніваюцца ад іншых, другія вельмі падобныя і аднолькавыя, але ўсе яны вядуць да адной мэты – духоўнай падрыхтоўкі да ўваскрасення Хрыста. Ксёндз Андрэй Лішка, святар нашай дыяцэзіі, дакрануўся да жыцця парафіі ў Германіі. Ужо другі год вучуся ў Германіі, і акрамя вучобы таксама дапамагаю адной парафіі ў Дюссельдорфе і таксама сутыкаюся з пастаральным жыццём парафіі. Напэўна, не так, можа, не на 100%, але закаштаваў гэтага пастаральнага жыццё. Таксама, як гаварыць, то каталіцкі касцёл у Германіі не вельмі адрозніваецца тут у Беларусі. Напэўна, ёсць штосьці асаблівае, напрыклад, набажэнствы, але як так гаварыць, што гэта паўсюдны каталіцкі касцёл. І там, будучы ў Германіі, я зразумеў, што значыць каталіцкі, што значыць паўсюдны. Бо касцёл каталіцкі не толькі, напрыклад, заключаецца ў рамках Беларусі, а касцёл каталіцкі з'яўляецца паўсюдны, у тым і сэнс слова каталіцкі, паўсюдны. І ведаеце, як людзі перажываюць вялікі пост, асаблівых адрозненняў няма. Таксама, як і ў Беларусі, пост – гэта приготование до святого воскресения Пана Иисуса. Там подкресливаются три важные слова. Цубетин, цуфастен, цугебин. Это означает молиться, поститься и давать. Ведаеце, сутыкаючыся з пастаральным жыццём, вельмі развіта сацыяльная дзейнасць касцёла, асабліва светскіх людзей. Напрыклад, у маёй парафіі дзейнічае вельмі распаўсюджаны, як у нас гаворыцца на раёне, такі парафіяльны склеп, дзе могуць людзі купляць трошачкі танней для патрабуючых сямей розныя матэрыялы альбо розныя рэчы, альбо ежу. Таксама у час Вялікага посту ёсць, хто зусім можа не мае грошай, ну то можа ўзяць, каб забяспечыць сваю сям'ю. Напрыклад, у маёй парафіі пры салькі катэхетычнай арганізуецца заўсёды сняданне для людзей бедных, можа хто не мае, адпавядальны наш дыякан, разам супрацоўнічае з Карытас дыяцэзіяльным. І заўсёды вельмі людзей прыходзіць не толькі сама яда, але людзі задаюць розныя пытанні наконт веры. Таксама, напрыклад, я быў і расказваў пра Беларусь, бо таксама людзі пытаюць. Таксама, напрыклад, пры нашай парафіі, бо на тэрыторыі парафіі ёсць 3 каталіцкія дзіцячыя сады і 2 домы прастарэлых, адзін каталіцкі, а другі, які дзяржаўны. То вельмі шмат акцый, спецыяльныя імшы, спецыяльна дрогі крыжовай, разам з размышляннем о цярпенні. Напрыклад, для дзяцей таксама д'якан альбо святары прыходзяць, альбо, напрыклад, настаўнікі рэлігіі арганізуюць у дзіцячым садку розныя выставы, альбо муку і смерць Езуса Хрыста. Вельмі асабліва для бацькоў. Нема вельмі такіх адрозненняў, як у нас. Ёсць людзі выракаюцца, напрыклад, меней, можа, алкаголя, меней папіросаў курыць. Моладзь, як часамі, як гавораць, адракаюцца ад музыкі, альбо ад камп'ютараў гульні, ад тэлефонаў. У сераду папяльцовую відзеў больш людзей наведвае касцёлы, больш людзей бярэ пастанаўленне маліцца на ружанцы. Размаўляючы з адным мужчынам, то ён сказаў, што больш будзе часу праводзіць са сваёй сям'ёй. Это таксама добры знак, што людзі навяртаюцца да Бога і змяняюцца. Малітва, пост, міласціна, суцішэнне, разважанне мукі Езуса Хрыста – гэта сродкі, якія дапамагаюць нам адкінуць наш падман, нашу двудушнасць, наш грэх і ўвайсці на дарогу праўды. Мы бяром свой крыж і ідзём услед за Езусам, таму што Ён крыніца свабоды, любові, настойлівасці і моцы навяртання. Ведаеце, апошні раз прачытаў такую кніжку вядомага нямецкага маладога тэолага Ульрыха Люка «Уводзены ў хрысціянства», і ён, гаворачы пра перыяд Вялікага посту,
вельмі так можа у сучасны такі стыль сказаў, што гэта такі трэніровачны лагер для чалавецтва, для чалавека, што на сённяшні дзень мы жывём у вельмі такім хуткім свеце, заўсёды няма часу у свеце шыбкім, у свеце камунікацыі, як гаворыцца, геннай інжынерыі, палёту ў космас і так далей. А часамі для сябе, для сваёй сям'і, для Бога мы мала часу, заўсёды ў тэлефонах, заўсёды чымсьці заняты ў гэтым халасе. І ён гаворыць, што Вялікі пост – гэта такі лагер, там, дзе чалавек павінен пабыць сам сабой, са сваёй сям'ёй і звярнуцца менавіта да сябе, як ён гаворыць, што пра аўтэнтычнасць, што ён гаворыць, што у сваёй кніжкі пісаў, што будзь такім, якім ты ёсць на самай справе, якім цябе бачаць людзі, не адзявай гэтай маскі. Другім ён падкрэслівае так салідарнасць. У час Вялікага паста ён гаворыць, што зберажы час для сябе, зберажы час для блізкіх, для людзей. І ён гаворыць, што сёння мы часамі інвестуем грошы, асабліва час у штосьці вельмі шмат, але вельмі мала патрабуе, напрыклад, як ён апісвае, што наша сям'я, дзеці, часамі мы забываемся спытаць, слухай, ці сёння жонка ці з'ела што-небудзь, ці дзеці зрабілі ўрокі. Бо і трэці, як аўтэнтычнасць, салідарнасць, ён гаворыць, трэці – гэта спірытуальнасць. То гэта значыць засяродзіцца над адносінамі «я» – Бог, «я сам». Адказаць на такое пытанне, што для мяне з'яўляецца вера, асабліва калі мы цяпер перажываем год веры. Людзі маюць пытанні, людзі шукаюць адказы на розныя пытанні, асабліва якія датычаць Бога. Святары з года ў год нагадваюць аб тым, што галоўнае падчас Вялікага посту не адмова ад некаторых відаў ежы, а духоўнае навяртанне. Навяртайцеся і паверце ў Евангелля. Сродкі да навяртання – гэта малітва, пост і ялмужна. Калі ў вас ёсць якія-небудзь прапановы, дасылайце іх на адрас нашай рэдакцыі. Няхай Бог благаславіць кожнага з вас. Да сустрэчы!